Калі я вучыўся ў семінарыі, на першым курсе мы павінны былі на памяць ведаць твор Наталлі Арсеньевай «Малітва». І не толькі ведаць, я нават мог адным пальцам натыкаць на піяніна мелодыю, пад якую ён выкарыстоўваецца. Але тады, у часы свайго студэнцтва, я не вельмі разумеў, дзеля чаго гэта мне патрэбна. Так, вывучыў, ды і здаў. А зараз, калі ўвесь свет зноў надламаны, я думкамі часта вяртаюся да гэтага твора. На пачатку 20-го стагоддзя існаваў тренд пісаць патрыятычныя вершы ці нават песні. Вось некалькі прыкладаў. Таму, на першы погляд, твор Арсеньевай не унікальны. Ён раскрываецца толькі, калі ведаеш абставіны яго напісання. Таму давайце і мы іх паглядзім. У міжваенны час Вільня, зараз сталіца Літвы, быў цэнтрам беларускага нацыянальнага руху. Але сам горад знаходзіўся пад уладай Польшчы. Наталля Арсеньева скончыла Віленскую беларускую гімназію, поступила ў Віленскі універсітэт, выйшла замуж за афіцэра польскай арміі Францішка Кушаля і нарадзіла 2 сыноў. Аднім словам, жыла, а потым пачалася вайна. Германія і Савецкі Саюз у 1939 годзе падзялілі Польшчу паміж сабою. Францішак трапіў у савецкі палон. Ён пазбег катынскага расстрэлу, але адсядзеў 2 гады у турме. А на гэты час яго жонку разам з дзяцьмі адправілі ў выгнанне у Казахстан. Сям'я ўз'ядналася толькі ў 41-м. Усё іх папярэдняе жыццё было разбурана, таму прыйшлося пачынаць спачатку. Але хутка зноў вайна. Як потым успамінала Арсеньева, многія людзі, якія пацярпелі ад савецкай улады, і яна таксама, сустракалі немцаў як збавіцеляў, з надзеяй. Ніхто яшчэ не ведаў, што немцы такія нелюдзі. І яе муж пайшоў на фронт ваяваць на баку Германіі, прычым не простым салдатам. Там свая складаная гісторыя, але ў любым выпадку станавіцца на бок аднаго зла, каб перамагчы іншае зло, гэта не выйсце. І мы гэта асуджаем. А Наталля засталася ў Менску. Яна працавала ў газеце, пісала тэксты для тэатра, займалася перакладамі і выжывала. Але яна не здолела зберагчы свайго сына. У 43-м партызаны заклалі бомбу ў купалаўскім тэатры ў Менску. Яны хацелі забіць нямецкага афіцэра Вільгельма Кубу. Пачуўся выбух, і Куба застаўся жывы. Але загінула шмат выпадковых людзей, у тым ліку і старэйшы сын Наталлі. Дзесьці ў той час Наталля стварае самы вядомы свой твор «Малітву». Разумееце, аўтарка, так, у беларускай мове ёсць фемінітывы, таму аўтарка. Яна мела права на нянавісць, таму што была паламана жыццём. Прычым з усіх бакоў. Савецкая ўлада разбурыла яе дом. Немцы, гэта яшчэ горш, там нацызм. Муж ваюе на іх баку, а сын загінуў. Але Наталля піша верш, напоўнены любоўю. Гэта і ёсць сапраўдная малітва. У 47-м рэгент царкоўнага хора Мікола Равенскі паклаў твор на музыку, і ён стаў духоўным гімнам Беларусі. А ў 93-м нават разглядаўся, каб стаць афіцыйным гімнам нашай краіны. І сёння, калі навокал ламаецца свет, зноў становяцца актуальнымі для Беларусі любоў і бяззлобнасць малітвы Арсеньевай.